Добре. Больше нечто включить. Так, музыка пошла. Ось так нехай буде. А то неяк гучність висока була. Так, калі не помиляюсь, трансляція вже есть. Зараз тільки проверим непосредственно на ютубе. Где же она может быть? Где же она может быть? Вот она. Добре. Ну что, пачнем потроху. Так, это сюди, а гэта сюди. Итак, усіх вітаю на своїм стрімі по Євротрак симулятору. Ми в гэтым стріме не маем ніякай галоўнай мэты ці нешта такое. Можа, выпадкова неяк удасца дасягненне нейкае атрымаць, але сёння такой мэты я сабе не ставлю. Таму я кажу выпадкова, калі што. Вось, мы ідзем сёння проста у Скандынавію. Калі не памыляюся, зараз я знаходжуся у Стокгольме, так, дакладна, так і ёсць. А чаму гэтая кропка ў мяне яшчэ не адзначана ніяк, а як яе паводу атрымаць? Хіба што адсюль? Хіба што адсюль яна бачна. Трэба пракаціцца. Вось, такім чынам, што мы робім? Трэба неяк выканаць задачу, якая маецца ў нас у новым DLC. Гэта адкрыць усе гарады Скандынавіі, а таксама Прыбалтыцы. Я не ведаю, ці Расія ўвогуле там ёсць, але спадзяюся, што не. Чаму? Таму што мне тут засталося? Выбар і сасновы бор. Так. Так. Два гарады, і не вельмі хочацца іх выконваць. Няма чаго там рабіць у гэтай Расіі. Это так, на палову жарт. Як кажуць, у кожным жарце есть толькі частка жарту. Што ў нас ёсць па Скандынавіі? У нас не адкрыта Фінляндыя, Олькілуота, Пори, Тампере і Ловісе, Котка, да хелеры яшчэ гарадоў. У Швецыі Упсала, Седертелье, не ведаю нават города, Кальмар. Так, гэта Норвегія, так. О, у нас у Швецыі толькі два мястэчка. Так, а вось у Норвегіі у нас засталося одно место. Гэта Осло. Так, не зразумеў, чаму? Крістіансон. Я ў ім быў, але тут ніводнага шляху не адзначана. Што такое? Бо я зрабіў дастаўку і паехаў. Наступнае заданне гэта было зноў вярнуцца на еўрапейскую частку, но не скандынаўскую. Таму так атрымалася. Добра, таму Крістіансон, так, трэба неяк на гэтым шляху ўзяць вось гэты спот, потым вось гэты спот і пабываць у Осло, таму што тут нават пытальнік ёсць. Вось, ну, і так далей. Карацей кажучы, мы знаходзімся ў Стокгольме, давайте паглянем, што ў нас тут у Стокгольме за задача. У Катовіцы нам не трэба. Варшава таксама. Осло. Добра. Хто б мог сумнявацца. Конечно, мы берем гэта і крочым уперад у Осло. Чаго жадаць лепей. Таму сёння мы едзем у Осло. Вось, потым яшчэ раз зірнем у Стым. Так, у Стым. Глянем, ці можна там нешта было яшчэ выканаць.
Вось. Калі не памыляюся, там ёсць дзве такія задачы добрыя. Гэта завершыць дастаўку з завода Scania і з заводу Volvo. Вось. І для гэтага мы, канешне ж, калі патрабуецца, зробім геймхак, які я рабіў апошнім разам з набыццём гаража, купля гаража у тым мястэчку, дзе мне трэба гэта заданне выканаць. Але гэтае пытанне яшчэ хацеў бы перакурыць і распаць з ім. Вось. І калі яно выпадкова будзе выканана зараз, то няхай так і будзе. Але хацелася б для гэтага зрабіць аддзельны нейкі стрым, можа 2 ў адным. Такі, ведаеце, стрым на гадзіны 2-3. Куды я прыехаў? Што гэта за месца такое? Нам тут ехаць зусім нішто. Паглядзім, канешне, колькі гэта часу адніме рэальнага, я маю на ўвазе, там, ці гадзіну, ці 2, ці 3. Але, падаецца, мне гэта будзе хуценька. Тым больш мы можам не звяртаць увагі на... Вось там стаіць груз. Мы можам звяртаць увагі на хуткасны рэжым. И спокойно. О, холера, что это? Что это мы взяли себе? Это 2 трактора мы повезем? Таких великих 2 трактора. Здорово. Так. Прахтуемся. Прычапляемся. Не, чакай, я хочу паглядзець, што гэта. Гэта цяжкія трактары, ну 2, не, тут 2, тут адзін з каўшом, а другі быццам бы... А другі быццам бы просто трактар, але з каўшом. Ну, добра. Ну, няма чаго тут глядзець. Паехалі. Я не думаю, што нейкія там праблемы. О, гэта наш хлопец, глядзі, як працуе. О, замарыўся. Ну, сядзіць сабе, аддыхае. Адпачывае, прабачце, адпачывае на гэтых трубах. Чаму не? Наш хлапчук. Адразу відаць. Бо правильно, што? Правильно то, што здаровае. Каб здароўе не папсаваць, гэта галоўнае. Тое, што там нешта недзе... чакай, хлопец. Чакай, я выйду. Добра? Добра, праехалі. Ну што, педаль у падлогу, пагналі. Трэба берагчы сваё здароўе. За перапрацоўку ніхто табе нармальна не адплаціць. Гэта нармалёвая рэч, калі стаміўся, сядзь і адпачні. Так. Зараз выедзем на трасу, і калі не памыляюся, там можна будзе ехаць 120, я ўжо не аднойчы так рабіў. Таму хутенька выканаем гэтую задачу. Цалкам амаль неверагодна, каб мы выканалі сёння 2 задачы, не задачы, прабачце, а выканалі 2 заказы, каб атрымаць больш грошай, але все роўна. Ну так, яшчэ мы паўз таго, што мы можам выканаць гэтыя 2 задачы па адкрыцці Скандынавіі і Балтыцы, то мы патросі сабе набываем гаражы. І слухайце, учора я так адкрыў сваю статыстыку па гэтай частцы, так, па гэтых гаражах, бо там пасля набывання DLC з'явілася шмат болей гарадоў, якіх трэба купіць гараж, каб атрымаць гэтае дасягненне. Але тым не менш, статыстычна я заўважыў, што гарады, у якіх я маю гаражы, а я першыя гаражы купляў у гарадах, якія вельмі далёка ад мора,
І, слухайце, няблага яны так зараблялі. Яны маглі нават, калі там трое працуюць, трое працаўнікоў маю на ўвазе, то яны маглі зарабіць і 20 тысяч, не, 20 не зараблялі, 17 было максімальна. А ў Шчэціне яны зарабілі там, калі я не памыляюся, 19 тысяч, і я расшырыў яго да 5 чалавек. Вось, калі ведаеце ці не, я тут не ведаю. Агулам, Шчэцін не мае порту, Гданьск мае. Дык вось, Шчэцін зарабляе значна больш, чым Гданьск, нягледзячы на тое, што ў ім няма порту. Для мяне гэта было адкрыццё. Бо апошнім часам я купляў гаражы менавіта ў гарадах, якія маюць порт. Бо ў маей галаве існавала такая думка, што калі гараж будзе працаваць на баку, дакладней казаць не на баку, а у кропцы, дзе існуе порт, то бок існуе некая грузаперавозка, гэты рынок грузаперавозачны. Гэта будзе значна лепш, таму што, кліентаў знайсці будзе лепш, тэарэтычна, канешне ж. Але не, у гэтай гульні так не адбылося. Так, прабачце, кое-што забыўся. Трэба хвіліначку, вось так, будзе добра. Вось. Карацей кажучы, у гэтай гульні так не працуе. У гэтай гульні зусім так не працуе, і ва ўсіх, я падкрэсліваю, ва ўсіх гарадах, дзе ёсць порт, і я адкрыў свой гараж, яны ўсе прыносяць прыбытак значна менш, на працэнтаў 30-40. Уявіце сабе, 30-40% адсоткаў менш, чым гараж, які адкрыты і яму вельмі далёка да мора. Таму мы будзем набываць гаражы, канешне, ва ўсіх гарадах, але пачнем менавіта з тых гарадоў, якія не маюць выхаду да мора, выхаду да порту. Вось, спадзяюся, гэта прынясе больш грошай. Вось, зараз мы будзем у Осла, і калі я туды даеду, у мяне не хопіць грошай на наступны гараж. Зараз у мяне толькі 50 000 евро. Можа, пасля таго, як я пасплю там, так, адпачну, то можа там з'явіцца. А ўсяго ехаць 6 гадзін. Слухайце, 6 гадзін, то можа і не ляцець. Можа і не ляцець, але я згублю рэальнага часу. Гадзіну цэлую. Такое, канешне, сабе. А з іншага боку, і што? І што я згублю? Што там будзе? Заказ у Кентемпере, куды мне там завуць, але я ў такім разе, магчыма, не паспею. Паглядзім, карацей кажучы, едзем на поўніцу, і як будзе мажлівасць, то яшчэ возьмем другі заказ. Вось, напамятаю, што мая мэта зарабіць усе дасягненні, якія мы маем у стыме, каб іх была 100% колькасць. То бок мы купім рано ці позна усе DLC, якія маюцца ў гэтай гульні, каб атрымаць усе гэтыя дасягненні. Калі не памыляюсь, іх 87, на сённяшні дзень у мяне ёсць 21 ці 22, гэта мы яшчэ спраўдзім трохі пазней. Слухайце, а насамрэч, сапраўды, і зноў жа сабе сам пераб'ю. Калі мы даедзем да Осла, мы яшчэ спраўдзім, што там можна будзе зрабіць у стым, то бок гэта будзе каля 1,5 гадзіны стрэму, і акурат якія ў мяне і ёсць гэтыя 1,5 гадзіны. Таму на гэтым мы і завершым гэты стрэм. То бок спяшацца нам не патрэбна. Мы будзем сабе патроху ехаць па правілах усіх, не атрымаем нас за тое мандату ніякага. Вось. І пабываем у Осла. І яшчэ адкрыў, калі не памыляюсь, там яшчэ быў пытальнік. Вось. Заедзем на гэты пытальнік і будзем, канешне, шукаць сабе заказ на наступны горад, які мае порт у Нарвегіі. Так, каб сфоткацца. Там у нас ёсць камера спот. Чакай. Каб не ўпісацца ў гэтага дзядзьку. Вось. Такім чынам, карацей, вось такі ў нас будзе план. Мы даязджаем да Осла, мы адкрываем пытальнік, мы глядзім
на Steam, так, якія у нас дасягненні яшчэ маюцца ў Steam, каб сябе паставіць мэту першасную і другасную, так што мы будзем дасягаць. Вось, і магчыма з'ездзім на камера-спот, калі гэта будзе магчыма, бо там магчыма, бо там недалёка да іншага горада, гэта аднімі можа паўгадзіны, якія можа хвілін 20, якія ў мяне ёсць, і мы можам сабе гэта дазволіць. Пакуль што на трансляцыі няма нікога, я сам сабою балакаю. Але калі вы глядзіце гэта ў запісы, то калі ласачка, заставце каментар, што вам цікава, ці ўвогуле вы гуляеце ў гэтую гульню. А чаму ты не едзеш? Оу, мне геймпад згубіў сувязь. Чакай. Штосьці не то. Штосьці здарылася з геймпадам, нешта ён згубіў сувязь з кампутарам. І не атрымліваецца далучыцца. Так, выключылі. Ну, выключайся. Так. Ёсць. Угу. О, поехали. Добре. Прабачце, калі ласка, тут якія тэхнічныя праблемы нечакана з'явіліся. Нікога нема, таму едзем просто. Так, калі не складана, калі вы зайшлі на гэты стрым у запісе, паставце падабайку, паставце каментар, ці гуляеце вы ў гэту гульню, ці не гуляеце. Мажліва, вы хаціце пагуляць у яе, а яна платная, тады таму вы неяк выходзіце яе бокам. І калі так, то ў мяне для вас добрыя навіны. Я планую на 100 подписчикаў разыгрываць нейкія падарункі на $100, а гэта азначае, што у мяне будзе магчымасць вам падараваць гэтую гульню. Так, і не адной асобе, калі вы разумееце, аб чым яна каштуе, калі не памыляюся, до $20, то бок 100% 5 чалавек могуць атрымаць гэтую гульню ў падарунак. Пагадзіцеся, гэта не блага, калі 5% гледачоў атрымліваюць ад стрымера нейкія падарункі. Каштоўныя падарункі, так, бо $20 атрымаць гэта не такое сабе. Нешта простае так, а вельмі дабротнае. Ну, аб гэтым я яшчэ буду распавядаць на кожным стрымы далей. Прыгадаю, што ў планах у мяне гэта трэба неяк унесці ў апісанні каналу, што на 100 подписчикаў я планую разыгрываць $100, на 500 подписчикаў таксама $100. Падарункі ці непасрэдна грошы будзем гэта удасканальваць, калі адбудзецца колькасць подписчикаў, в якой ідзе гаворка. Так, мы у супольнасці у Ютубе будзем вырашаць, што ж лепей будзе разыгрываць. Грошы ці падарункі, якія тут ёсць у Стыме, ці нешта іншае. Можа, там нехта сябе ў Roblox хоча. Ну, добра. То бишь 100, 500 і 1000. На 1000 мы будзем разыгрываць верагодна, вельмі верагодна, больш, чым $100. Таму што ў гэты момант канал будзе манетызавацца. Гэта для мяне галоўная мэта, таму я хачу як мага хутчэй атрымаць гэты 1000 подписчикаў, каб далей ужо апераваць той інфармацыі, якую будзе даваць YouTube. Колькі гэта будзе прыносіць грошай, колькі гэта будзе прыносіць агулам папулярнасці, так, то бок праглядаў.
тых жа каментароў, ну і гэтак далей. То бок, як працаваць з гэтай 1000 чалавек, якая будзе падпісана. Мне гэта вельмі цікава. Вось. Пакуль мы едзем, яшчэ я хацеў бы вам не тое, каб прыгадаць, але, мажліва, у людзей, якія выпадкова адкрываюць гэты стрым на гэтай гульні акурат. Таму яна, чаму беларуская мова ці нешта іншае. Калі мовіць агулам, то у апісанні канала я лічу, што многія не чытаюць, канешне ж, таму што сам так не раблю. Я сам беларус, але вымушаны зараз жыць пасля 20-го году ў іншай краіне, у Польшчы дакладна. Вось у 22-м годзе адбылася вайна ва ўкраіне, якая, выбіла вельмі моцна. Гэта быў вельмі моцны такі штуршок, які проста выбіў зямлю з-пад ног у той момант, таму што, слухайце, адно каб рэпрэсіі і збіванне людзей, але ўсё ж такі 11 чалавек загінулых за колькі там было, за 2 гады, да? Можа ўжо больш 13 чалавек за 4 гады. Але ўсё ж такі гэта не тыя лічбы, якія атрымліваем з фронту. Вось, і менавіта мне, маёй сям'і, гэта нам вельмі залежыць на ўкраіне, бо калі што, я вельмі цікавіўся гісторыяй на працягу апошніх 20 год. Вось, я не гісторык, калі што. Я звычайны чалавек, звычайны беларус, але я вельмі зацікаўлены ў сваёй беларускасці. У мяне ёсць хата, якая засталася мне пасля не бацькоў, маіх прабацькоў, так, бабулі, дзядулі. У мяне ёсць у наяўнасці кавалак лесу, моя рэчка, на якой я рос кожнае лета. Мои аднагодкі, я ведаю, мяне цалкам зразумеюць, бо гэта было нармалёва, калі дзіця адпраўлялі да бабулі з дзядуляй на вёску, каб яно там сядзела ўсё лета, а можа і нават і вясеннія канікулы, ці асеннія, ну і гэтак далей. Гэта акурат такі мой момант. Так, я вельмі люблю беларускую культуру, беларускую мову. І тое, што адбылося, для мяне гэта проста раскол свету, таму што за ўсю гісторыю Беларусі украінцы і беларусы, яны заўсёды былі побач. Колькі існавалі нашыя нацыі дзве, яны ніколі не мелі ў сабе падстаў, каб руйнаваць адно іншаму, так, і каб рабіць агулам нейкую шкоду. Мы заўсёды былі тымі самымі добрымі суседзямі, з павагай адзін да аднаго, безумоўна, з канфліктамі на ўзроўні сямей людзей, але агулам, як нацыя, заўсёды побач, заўсёды рада, заўсёды бок да боку, так. Вось, таму тое, што адбылося, зноў жа кажу, гэта было вельмі цяжка нам перажыць. Вось, калі што, моя жонка напалову украінка, бо ў яе маці украінка, бо ў яе ейныя бацькі у перыяд голадамору пераехалі ў Беларусь, так, і па сутнасці сваёй прадоўжылі сваё жыццё. Дарэчы, неблагое жыццё на тэрыторыі Беларусі, ім гэта ўдалося. Я не кажу, што ў Беларусі не было голадамору, але ўсё ж такі было значна лепей, ніж на ўкраіне. І гэта ім дапамагло, гэта ўзбагаціла як саму Беларусь, так і захавала жыццё гэтым украінцам. То вы бачыце, наколькі гэта моцная сувязь існуе паміж беларусамі, на прыкладзе маёй сям'і, напрыклад. Так, беларусамі і украінцамі. Вось. Таму праз даволі доўгі час, даволі трывалы час, я пераключыўся за гэтыя 2 гады цалкам, адмовіўшыся ад расійскай гісторыі, не тое, каб гісторыя, прабачце, а культуры, так? Я не выступаю зараз паўсюд, я падпісваўся ад мноства каналаў, якія выступілі за вайну ва ўкраіне. Гэта непрымальна не слухаць музыку ад тых
аўтараў, якія не выступілі за Украіну, гэта не прымальна, каб агулам неяк нават праглядам. Я разумею, што бывае такое, што контент прыдбальны такі, ведаеце, такі, ну, ён падабаецца, яго цікава глядзець, але калі чалавек кажа, што вайна гэта добра, то, ведаеце, гэты сам чалавек заслугоўвае, каб апынуцца на фронце. Іншага няма для такога. Нельга дараваць. Як мы, беларусы, пасля 20-го года заўсёды кажам нашым уладам, зноў жа у двупосці ім, што мы не забудземся і ды нікога не даруем, і нікому не даруем тое, што адбылося, гэта заўсёды з намі. Вось, тое самае трэба казаць і пра такіх людзей, якія падтрымліваюць вайну ва ўкраіне. Вось, таму, каб пазбегнуць пашырэння расійскага контенту сярод беларусаў асабліва, каб пазбегнуць карыстання гэтым контентам самому, бо асноўная праблема, якая выявілася з гэтыя 2 гады, гэта тое, што няма беларускага контенту, напрыклад, па Еўратрак-сімулятару, які я зараз гуляю, так? Не знайшоў я, дарэчы, беларускага контенту на беларускай мове па танках, які я таксама стрымлю. Я ўпэўнены, што яшчэ існуе мільён таго, што не існуе агулам на Ютубе ці дзе-небудзь на інтэрнэт-прасторы беларускага. Патрэбна, каб яно было. Бо я сам яго шукаў і нічога, акрамя украінскага контенту, не знайшоў. Гэта не значыць, што я супраць украінскага контенту ні ў якім разе, не. Але хочацца сваё мець, ведаеце, яно ўсё ж такі цяплей і даражэй. Вось, таму беларуская мова, з яе я вырашыў пачаць. У мяне былі думкі, каб піліць гэты контент на расійскай мове, таму што гэта прыбыткова, гэта мае нейкі сэнс, гэта мае перспектыву на тое, каб падпісчыкаў было больш, таму што, ну, уявіце сабе, што 98% беларусаў карыстаюцца штодзённа расійскай мовай, так? Дадайце да гэтых 98% беларусаў, то бок 7 мільёнаў беларусаў, яшчэ украінцаў, якія дасюль ужываюць заўсёды расійскую мову, і калі не памыляюся, гэта больш за 50% украінцаў, а гэта 20 мільёнаў. То бок мы маем ужо 27 мільёнаў чалавек, якія б глядзелі мой контент. Вось, але мэта іншая. Мэта не тая, каб зарабіць, мэта тая, каб падзяліцца контентам, які я лічу цікавым, менавіта гульню. Так, можа, не размовы са мною, не ведаю, можа, камусьці гэта і будзе карысна. А вось контентам, як праходзіць гульню, той самы геймхак, які мы зрабілі на мінулым ці на пазамінулым стрымы, вось, то бок гэта карысна. Спадзяюся, гэта будзе вельмі цікава, не толькі для мяне самога, але і для карыстальніка майго контенту. То бок галоўная мэта моя на зараз гэта дасягнуць наш, каб моя супольнасць развілася да 100 падпісчыкаў, потым да 1000, і глядзець на лічбы, як гэта ўсё пойдзе. Калі агулам гэта будзе дасягненне, якое дазволіць мне атрымліваць прыбытак нейкі, які раўназначны той працы, якую я раблю на штодзённай аснове, так, то лёгка змяню, пакіну тую працу, якой я займаюся, і буду займацца толькі стрымінгам, каб пашыраць беларускі контент сярод беларусаў ды украінцаў. Вось, якая ў мяне мэта, чаго я хачу дасягнуць тут, на сваім канале. Калі не, то не. То бок я нават не засумую ад таго, што не атрымаецца дасягнуць нейкай мэты. Але лічбы кажуць іншае. Напрыклад, ёсць такі канал Рудзі, які існаванне якога мяне пераканала рабіць контент на беларускай мове. То бок у яго амаль 5000 падпісчыкаў на сённяшні дзень. Ён робіць гэта выключна на беларускай мове. У яго такі контент, ведаеце, больш журналісцкі. Ён там разглядае розныя гульні. Вось, і яго цікавяць гульні якога кшталту. Гэта такія, ведаеце, аркады, непатрабавальныя да кампутара заўсёды. Вось, што вам такога? Напрыклад, гэта
Ведаеце, было такое Alien Shooter некалі. Так, гэта ізаметрычны 3D-шутер. Вось, цікавая гульня, безумоўна, але, ну, яна мае толькі нейкую такую вузкую нішу. Вось, мне больш падабаюцца ўсё ж такі такія гульні, як танкі ТС, Flight Simulator. Вось, дарэчы, сёння выкінулі на продаж Assetto Corsa. Гоначкі я таксама вельмі люблю, агулам, можа, калі гадоў так 20, так, амаль што 20, не 20 меней, можа гадоў 18, таму я толькі і рабіў, што гуляў гонкі. Вот была такая гульня Раллі Колін Макрэй. Калі хто памятае, была такая серыя гульняў аб раллі. Слухайце, гэта было не я. Я нават ноччу гуляў, то бок я спаў у дзень там 2-3 гадзіны, хадзіў працу і гуляў гэты Колін Макрэй датуль, пакуль не прайшоў усё на золата. Гэта было супер-пупер. І гуляў на клавіатуры, дарэчы. Гэта было вельмі нязручна. Гэта сёння ў мяне ўжо ёсць геймпад, ёсць магчымасць купіць сабе стырно, так, электроннае стырно, паставіць, каб гуляць. Але тады гэта было ўсё на клавіатурах. Сёння так пазіраеш назад і здзіўляешся сабе самому. Вось. Таму, калі вы глядзіце, калі ласачка падпісвайцеся, каб распаўсюдзіць, каб дасягнуць, дапамагчы мне дасягнуць той мэты, якую я сабе паставіў, каб навучыцца агулам стрымінгу, каб гэта было цікава не толькі глядзець онлайн, але яшчэ у запісы. Вось, каб гэтаму можна было ўдзяляць значна больш часу і развівацца. Ось, гляжу, што 2 гледачы ў мяне ёсць. Калі не складана, напішыце нешта ў чат, каб паглядзець, можа, як вас завуць, ці агулам проста прывітанне. Вось, каб пазнаёміцца. Гэтага вельмі не хапае, дарэчы, на новых каналах. Я гэта назіраю, я гэта бачу і на іншых каналах таксама, што калі стрымер нейкі вядзе сам сабой гутарку, гэта не так цікава, як бы ён вёў гутарку разам з гледачамі. То бок было пытанне, было некае абмеркаванне, карысная тая самая інфармацыя паводле гульняў, вось, ці агулам жыцця, бо як вы разумееце, бо ўжо па назве досвед у мяне які-ніякі ёсць, і штосьці магу падказаць, бо, мажліва, вы шукаеце, напрыклад, шукаеце нейкія магчымасці ў Польшчы, бо я тут знаходжуся ўжо даўно, і магу вам падказаць, калі што. Што тут і як робіцца. Колькі нам засталося? Мы ўжо амаль прыехалі ў Осла. Глядзіце. Вось дзе распіздзеўся. Ехаў, да прыехаў. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Так. За колькі часу у нас атрымалася? Слухайце, за амаль што 30 хвілін у нас атрымалася прыехаць у Осла. Ці мы ўжо павінны выкінуць груз? Ну, можа, яшчэ 10 хвілін тут страцім, каб припаркавацца, каб заставіць гэты груз. Дарэчы, у мяне ўжо все навыкі пракачаныя, таму мне няма сэнсу паркавацца самому, там, заставляць груз, там, бо экспа не патрэбная. І яна тут ужо мае сімвалічнае некае значэнне. Вось, мне даступны ўжо ўсе грузы, усе тыпы грузаў, і паліўныя, і аліва усяляка, і так далей. О, акурат там пытальнік мы праедзем. Глядзіце, як усё добра складваецца. Skręć w lewo. Przy
Зараз заедем каля проедем каля пытальніка, Skręć w prawo. побачым, што там у ім ёсць, ці гэта кадравая агенцыя, ці гэта аўтамабільны дылер. Przygotuj się do skrętu w lewo. Так, Skręć w lewo. нармалёва. Слухайце, сёння неяк да нават акуратна езджу. Przygotuj się do Апошнім разам я штосьці паабцясаў усё на свеце. skręć w lewo. Не, там пытальнік застаўся па правым баку, а нам трэба сюды налево. Нічога, там хуценька даедзем, Była там przejażdżka. кіламетр ці два да яго астаўся. Ось так. Добра, прыехалі мы на месцы. Так і так. Ось, глядзіць. А, не, тут не бачна. Застырно. Полный разворот. Прабачце. Так, едем до пытальніка. А потым глядзім, што мы глядзім. Я вже забыўся. Ці ёсць заказы да іншага горада ў Нарвегіі. Так. Как-то там ён неяк. Забыўся, на К. Нейкі горад на К. Зараз паглядзім. Адным словом, зараз паглядзім, убачым усё. Так, ага, гэта кадравая агенцыя, добра. Так, ідзем на рынок працы і шукаем, як ён там называецца, гэты горад. Крістянсен. Што ты робіш? Так, сюды. Темперы ёсць, Штутгарт, Люблін, Глазгоу, Котка. Котка гэта таксама добра, бо мы там не былі. Але гэта будзе доўга, так? Калі не памыляюся, гэта панад гадзіну займе. Добра было б выканаць. Так, што ў нас далей ёсць? Петербург, Дуйсбург, Ріга, не, Лахці. Лахці мы былі. Лінчепінг і Калінград, так, таксама былі. Векше былі, 100%, Кунда, так, былі. Ставангер гэта акурат збоку праехаць. Давай паглянем на Копенгаген. Не. Таму што мы робім? Мы едзем у Ставангер. У Ставангер дакладна мы едзем праз той горад. Той горад і заедзем. Зупыняцца не будзем, але ў нас паперадзе будзе два камеры споты. Мы бачылі іх. Камера споты, мы зробім два знімкі. Здымкі, прабачце, два здымкі зробім і, спадзяюся, даедзем Ставангер. Не, у мяне гадзіна, таму. Ой, блядь, я не паспаў, слухайце, я не адпачыў. І у мяне 120 кілометраў, гэта 1 гадзіна. Так. Давайте мы возьмем гэты заказ. Хутенька. Возьмем заказ і паглядзім, колькі ў мяне часу, ці магу я паспаць там 2-3 разы па дарозе. Вельмі хацелася б, каб гэта было мажліва, нічога не прапала, калі мы будзем спаць. Ну, типа там знялі б аплату за спазненне ці штосьці падобнае, так? Крути. Не это... Не стесняйся. Крути наполнится. Ой, почекай. Добре, дякую. Так, ляцім, гадзіна 25, гэта много. Мы ўжо амаль стаміліся.
Трэба хутчэй, 94 кілометры. 122 кілометры на гадзіну ляцім. Бо гэта гадзіна амаль трымаецца гульнявая. Так, у чым сэнс? Чаму лячу? Таму што я не паспаў, дурань такі, а заказ узяў на сябе. Так, гэты заказ вельмі выгодны, таму што мы праедзем праз мястэчка, якое я яшчэ не адкрыў цалкам, і праз 2 камеры споты, так, дзе можна разбіць здымак, каб не вяртацца на гэтую шашу, таму што Норвегія агулам вельмі цяжка выконваецца. Глянь, тут яшчэ ж. Гэта тут. Мы ў нейкім тунелі ездзім. А там камера спот з правага боку быў. Карацей кажучы, прыйдзецца неяк ехаць, рабіць здымак асобна. Вось, таму па гэтай шашы, па которой мы будзем ехаць праз гэты горад, там акурат 2 камеры споты. То бок мы выканаем агулам адкрыццё Норвегіі і больш сюды можам не ездзіць. А чаму гэта важна? Таму што ў Норвегіі вельмі складаны рэльеф. І, ведаеце, вельмі складана на грузавіку, так, на цягачы ездзіць па ім, бо, там хуткасць 60 кілометраў, можа там 50 нават быць, калі я апошні раз быў у тым жа горадзе, куды мы зараз паедзем, то сапраўды там, і 40 кілометраў на гадзіну прыходзілася ехаць вельмі доўга. То бок там кажется, што 400 кілометраў, але будзеш ехаць усе 8 гадзін, які ў цябе ёсць ад сну да сну. Такое сабе, ведаеце. Таму выконваць заданні ў Норвегіі вельмі нязручна. Прыгожа, безумоўна прыгожа. Вось, і пейзаж прыгожы, таму там 2 камеры споты і ёсць. Але вось гэта ўсё доўга, вельмі доўга. Хлопцы, давайте, поднажмите трошки. Так. Dobra, сюди. Trzymaj się prawej strony. Все, что можно, только порушаю. Геймпад в руках вибрирует так, что жонка бы хотела себе такой геймпад. Воу, яшчэ пытальнік. Яшчэ пытальнік, паглядзіце. Трэба заехаць абавязкова. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Абавязкова з'еду, але толькі спачатку сюды. Szukanie nowej trasy. Так, гэта Рено. Jedź prosto. Так. Не упісаліся. Добре, едем сюди. Забирать Tam mieliśmy наш wypadkę. заказ. Znajdę nową trasę. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Так, агулам, у якім мястэчку мы знаходзімся? Што гэта за... Гэта такое вялікае Осло? Ну... А мы ехали аккурат по гэтым вось калідорам. Ну, пачакай, а як рабіць фотку? Гэта сюды недзе трэба заехаць? У порт? Так? Это можна было б зрабіць. Эй, ладно. Мабыць, не апошні раз яшчэ ў Осло. Przygotuj Так się зрабіць do гэтую фотку. Паглядзім. Што там будзе.
Так, Skręć w lewo. мэблю везем, ну. Все ведают, какую мэблю. Это Jesteś Икея. u celu. Так, стоп, машина. Давай нам гэты заказ. А яго нема. Халера. Каб тебе халера драла дзікая, ну. Добре. Крістіансен. Нам во всілякім випадку треба Крістіансена, потім уже будемо вирішати, що там робити з його. Ці на гэты камера спод будемо просто їхати, і потім розворачуватися ніде. Так. Отбираем наш заказ. Jedź bezpiecznie. Ой, чакай. Чакай, у нас 18 годин. Это только один раз поспать. Один раз поспать, і нам треба до нейкага споту доехать да поспать. Бо інакш мы не выканаем гэтае заданне. Не доедем. Так. Чакай, трэба зірнуць на мапу. На мапу у нас тут, конечно, у горадзе ўсё ёсць, так, але нема, нічога нема. Не, прыйдзецца тут спаць у гэтым горадзе, бо далёка. Бо вельмі далёка ехаць. Так, добра. Тады зараз адпачынак, зона адпачынка. Так, Skręć w prawo. уписываемся, добра. Амаль не здох. Так. Ось там у нас є зона відпочинку, бачу кроватку. Тому скеровуємося до яє. Але я на ній дивно розположена. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Не, дорогая, мы поедем навпрост напрамку. Zjedź z ronda. Ось сюди ми поїдемо. Нам треба поспати трошки. W porządku. Znajdziemy inną trasę. Jedź prosto. Так. Добре, уписувалися. Trasę. Ось. Zawróć. Так. І зона відпочинку тут ніде, по лівому боку буде. Ось вона, ну. Obliczanie nowej trasy. Чекай, давай. Реагуй. Ну. Ну давай, ну что такое? О. Так, спим, а потом летим, что шаленое. Ай, ну придется лететь вночи. Ну, конечно, такое себе. Конечно, Норвегію треба розглядати удзеньку. Удзень, калі ўсё бачна. Калі ты бачыш і горы, і розныя шляхі, але калі ноч, то можна ляцець усе 120, ніхто табе не затрымае. Толькі можа нейкі выпадковы там Jedź мент, prosto. якому не спіцца. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem.
z ronda. Так, атрымалася акуратна ўсё зрабіць. Тут мы впісваемся. Сюль. Так. Добре. Добре, ідзе прычап. Добре, што мы будзем ехаць па новых дарогах. Слухайце, адкрываць новыя шляхі і гэтак далей. Дарэчы, адно з дасягненняў, якое ў ёсць у Steam, яно называецца Pathfinder. То бок пашукавік шляху, можа быць так перакладзена, хто яго ведае, як правільна. Бля, менты тут не паганяць. Придется цягнуцца за ім ніяк. Вось, каб атрымаць яго, трэба мець 100% адкрытых дарог. Вось тут, калі вы бачыце злева на мапе, так, у мяне адкрыта 58,05 шляхоў, так, процілегласці гэтых шляхоў. Так вось, у чым пытанне маё датычыцца гэтага дасягнення і вось гэтай лічбы, якую вы бачылі зараз. Для разумення, я не зусім разумею, як я атрымаю гэтае дасягненне, таму што будзе лічыцца на 100%, ці гэта толькі дарогі агульнага карыстання, вось як гэтая шаша, напрыклад. Так, а магчыма, гэта яшчэ дадаткова рознага кшталту закуточкі, базы, тыя самыя, якія заўсёды адмечаныя шэрым. Шэрым на мапе, на той же самой мапе. Вот мы зараз былі з вами у Восла, так, і там зоны многія, там базы тыя самыя, якія перадаюць вам груз па гульні, то яны шэрым адмечаны, а калі вы заязджаеце на іх, то яны адразу становяцца жоўтымі. Ці вось гэтыя зоны таксама ўлічваюцца ў гэтым Pathfinder, так, каб атрымаць гэту ачыўмент. Можа, вы ведаеце, падкажыце, калі ласка, ў каментарах, да, ці ў чаціку, калі хто ведае з вас. Таму што на сённяшні час гэта не зусім зразумела. 3 гадзіны. Вось, і хочацца падрыхтаваць сабе так маральна, каб гэта не было нейкім, як бы так сказаць, пакутаванне, найлепшае слово, пакутаванне. Калі б займацца атрымоўваннем гэтага дасягнення, уявіце сабе, што вам трэба пабываць на кожнай базе на мапе, адведаць кожны закуточак, а вось калі у вас стаіць базавая версія гульні без DLC розных, то вы ведаеце, што на дарожных развязках, калі вы праязджаеце праз іх, у вас толькі ваш шлях становіцца жоўценькі, так? Агулам развязка застаецца шэренькая. Вось, і што мяне вельмі бянтэжыць, гэта тое, што мне прыйдзецца па ўсіх гэтых сцежках, якія ёсць толькі на развязках, у нейкіх накірунках, там той ці іншы бок, прыйдзецца праехаць, каб атрымаць гэтае дасягненне. Ну, уявіце сабе, што, мяне акутвае жах, вось шчыра кажу, вось акутвае жах, таму што калі ўсе гэтыя закуточкі трэба будзе зрабіць жоўтымі. Вы уяўляеце сабе, што гэта такое, праехаць па ўсіх гэтых шляхах? Я не. Гэта сапраўды будзе пакутаванне. Вось чыстыя вады гэта будзе пакутаванне, а ніяк інакш. Уже который стрим подряд я урад бачу, што ў мяне глядзяць 2 чалавек, але чат маўчыць. Незвычайна, слухайце.
Што гэта? Ці гэта ботнікі, які далучаюцца да трансляцыі, ці што? Ну вось звычайная Нарвегія, ўжо пайшлі серпанціны, доўгія скруты такія, часам больш на рагі похожыя. Вось зноўку зараз жа будзе ўлева такі самы доўгі скрут. І нават пад гару бачу, што рухавіком цягач хамуе. З'яўляецца гэтая жоўтая іконка знізу, дзе вы бачыце бліжняга свету, так, святла, бліжняга святла. Trzymaj się prawej strony. Ось, і з'яўляецца жоўтая іконка, якая абазначае, што рухавік працуе як хамаванне. Так, чакай. Открываем, адчыняем карту, ці ёсць у нас магчымасць тут зачапіць. Так, у нас будзе по дарозе, вось амаль пад самым горадам будзе ўсё ж такі камера спот, якую нам будзе трэба ўзяць уначы. Хаця, мажліва, гэта мост. Калі я добра памятаю, там у гэтым... Не там, не ў гэтым рэалі, там былі два мосты. Гэта калі я ехаў далёка на захад Нарвегіі, там гэта было. То бок там не было неважна, ці гэта ноч, ці гэта дзень. Фотку зрабіў, было болей-меней прыгожа. Skręć w lewo. Так, ні за што не зачапіўся. Добре. Зона адпачынку нам не патрэбная, бо засталося ўсяго 2 гадзіны гульнявога часу, 140 кіламетраў. Гэта хуценька, калі не памыляюся, гэта будзе 15 хвілін недзе. Агульнага часу. Так, ну, нашага, рэальнага часу 15 хвілін. Але слухайце, такая зона тут вялікая адпачынку. Нават 2 з'езды ў яе. Нічога не бачна ў паперадзе. А я упэўнены, што тут вельмі прыгожа, толькі паглядзіце вон туды. У люстэрка, так, адно і другое. Спадзяюся, што адсюль мы паедзем усё ж такі ў дзень, каб паглядзець на гэтыя прыгажосці. Норвежскія. Лепей так казаць, так будзе по-беларуску. Так, спереду нікога не бачу, таму едзем. Так, гэта не ліхтарыкі. Фонарыкі справа.
Заповольвай. Добре, дякую. Нейкі платны дрэзак дарогі уперадзе. Ляпі сюди. Дэмакратычны кошт 10 евро. Апошнім часам, калі я ездзіў па Бельгіі там і па Францыі, у мяне бралі аж па 170. А тут 10. Нарвежцы што там? З глузду паз'ехалі ці што? Адкуль такія кошты? Чакай, 89, 8, 6, 5, 4, добре буде. — 90 кілометрів зосталося. Зусім нічого. Добре, вельмі добре атрымліваецца. Яшчэ 10 нейкіх хвілінаў рэальнага часу. Мы будем на месцы, у нас ёсць грошы на покупку новага гаража, але не, трэба паўмільёна, калі не памыляюся, каб прычэпы былі, каб цягнікі былі, цягачы, прабачце, не цягнікі, цягачы былі, каб усё гэта набыць, патрэбна каля 500 000. Вось. Інакш чагосьці будзе бракаваць. Але мне засталося, калі не памыляюся, пару гарадоў, дзе патрэбныя прычэпы. Вось іх мы можам купіць на гэтыя гарады. А ўжо потым займацца купляй гаража, пакупкай гаража і абсталяваннем на яго. Добра. 70. Вось бачыце, такая складаная, слухайце, дарога. Улева, ўправа, гэта ўсё у гарах. Вось едзеш па гэтых гарах і, на жаль, сёння ноч, зараз ноч, нічога не бачна. Так бы хоць паглядзець было, што вось толькі святло паз'яўляецца, сонейка падымаецца. Але, ай-яй-яй-яй, што я вярну сваю увагу. Малю аўтобус не ўпісаліся. І вось зноў жа тут ліміт стаіць 70, а я не магу. Тут 60 потолок. Так, што там наперадзе? Зноў платны кавалак дарогі. Зноў грошы патрабуюць. Слухайце, амаль як у жыцці. Куды не паедзеш, паўсюль грошы ім патрэбныя. Я сюды хачу. Не хачу стаяць там. Аўтапас. Так, ставим 80. О, добра. Мы амаль прыехалі. Вось яна. Гэта камера спот, які нам патрэбны. Ой, зробім здымак. І давязем наш груз. Так, гэта мост. Дакладна ён самы. Выязджаем на яго. Мост ворот. Так высоко не подняться, каб Соніка зачепить. Нехай так буде.
Где эта стойка? Ось она еще долго. Захопить. Чекай. Ось так добре було. Нормально. Все. Так. Вязим наш груз. Кропку тіковостки. Може, колесо соненько вийде, буде і приємні на його поглядати, ну, а покуль як ёсць. Так, обмежування 70. Тут под гору едем? Не, не под гору, ровная местина. Ну, трошки так, да. Да-да-да, трошки под гору. Взяться влево. Przygotujcie do skrętu w prawo. Да холеры тут слухайте цього шоу. І автобус навіть є один. Ставангер. Это прямо. Проехать на Ставангер. Это заказ, яким ви профукали. Був у Ставангер. Аккурат таким. Ну, як ёсть, ладно. Не поспели, так не поспели. Jedź prosto. Цікава дорога для тягача серед житлових будинків. Skręć w prawo, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Два километра, один застался. 1 километр застался всего аж. Мы будем на месте. Як усе ж таки добре і зручно гуляти на геймпаді. Не на клавіатурі. Видаєте, я перші 20 годин відгуляв на клавіатурі, а потім тільки купив собі геймпад. І слухайте, геймпад – це тема. Добрий геймпад. Підкреслюю, добрий, не абы-який. Абы-який не потрібні нікому, повірте. А ось добрий геймпад – це добре. Навіть більше, ніж добре. Я, наприклад, собі набив Xbox-овський. От остатньої серії гульню. Koniec trasy. Ось, і я вельми задоволений. На одних акумуляторах, на комплекті з одних акумуляторів він працює, ну, у мене амаль тиждень. Амаль тиждень він працює. Це вельми зручно. І так, ми на місці. Ми на місці. Зараз глядимо на карту. Так, у нас тут все открыто, у нас нічого нема закритого. Де наш фотоспот? Далеко. Слухайте. Далеко, і гэта толькі калі, ну, у Ставангер ўжо ехаць. Так, у Ставангер і толькі. Так что прийдется нам тут трошки посидеть. Поехали на... Где я? Так, треба влево. Влево. Ага, ось оно. Не, я б тут навіть не запаркував би причеп. Коли б хотів навіть.
Ціхується сюди. Хлопець, чекай, дай мені проїхати. За гэтага ж люстэрка нічога не бачна ўсё роўна. Так, месца пад гараж нам не патрэбнае, нам патрэбна вось сюды неяк трапіць. Налево там будзе скол, так? Ага. Ладно. Угу. Так, ремонтная майстэрня на тут. І место для адпачынку таксама тут. Добра, тут мы уже на месцы і на гэтым тут усё. Зараз мы у гаражы трэба неяк, так. Глядзім, што ў нас у гаражах. Так, 3 з 3 прычэпы усе ёсць, усе тут ёсць, а тут няма. Дзе няма? У нас, па-перша, у Кракаве няма, у Беластоку аднаго не хапае, у Бергена не хапае, 2. Ну, акурат зараз нам і хопіць грошай. Так, Кракаў 3. Так, автосалоны, прычэп сюды. І ідзем у Кракаў. Кракаў недзе тут, 8. Добра. Наступным вось гэты. Ёсць. І трэці. Окей, так, у Беласток, калі не памыляюся, у Беластоке патрэбна было... У Беластоку патрэбна было 2. Нет, у Бергене 2, у Беластоку 1. Берген 2. Берген 2. А Берген це гэта... Гэта ж тут, в Норвегии. Но... Берген 2, Белосток 1. Окей, і сюди. Хадзі сюди. Так. Белосток. Варшава, ось Белосток. На месцы. Добра. І так. Укамплектаваны ўсе гаражы. Усе гаражы, якія я маю, усе укамплектаваныя. Так, вось, дарэчы, паглядзіце. Нюрнберг, Познань, Шчэцін. Усе яны маюць па-за 60. І яны не партовыя гарды. Тое самае Катавіца, Ольштын. А паглядзіце зараз Варшава 75, ну. А тое самае зараз паглядзіце на партовыя гарды. Грімсбі 51. Кале 55. Гданьск 43 увогуле. Што гэта такое? Што там дальше у нас ёсць? Далей. Турку. Агулам 35. Як гэта разумець? Ось той самы Берген. Берген нармалёвы, так. Слухайце, Рыга 10% ўсяго. Ні ў якія брамы. Акулам. Карацей. Так, захаваем гульню. Сёння мы зрабілі один спот. Сёння мы праехалі да гораду, якім былі толькі пра спорт. Агулам выйшла неблага, лічу, так, але хацелася б, каб быў далейшы яшчэ шлях туды на той горад, які ў Норвегіі знаходзіцца, так, каб захапіць тую фотаспот. Мажліва, мы возьмем заказ, вось зараз глянем на рынок працы. Вось тут Крістіансан. І калі не памыляюся, то трэба вось сюды. Гётеборг.
Дзе наш Гетеборг? Ён у Швецыі знаходзіцца. Раз два партыпы. Цікава. Ольборг. Таксама. Калі што мы не былі ў Ольборге. Цікава, цікава, можа быць цікава. Гетеборг, Гановер, Травемюнде, Дрезден. Ну і не будзе тут нічога. Чэпінг, Гановер і гэтак далей. Слухайце, ну, Ольборг. Гэта неблагі такі, ведаеце, горад. Вось нам туды трэба ў гэты Ольборг. Мы Данію ў такім разе закрыем. У Даніі застаўся апошні горад. Ну, патрэбна ж, ну, адсюль. Але ў фотаспот у нас ёсць каля вось гэтага гораду. Нам фотаспот патрэбен, Ставангер. А калі паглядзім на мапу, вось ён, гэта фотаспот. І калі не памыляюся, гэта апошняе, што тут мае быць, не? Тут мы адкрылі ўсё, мы нават дарогі паадкрывалі ў асноўнай масе. В Осло заехаць, фотаспот злавіць. Два фотаспоты, Ставангер і Осло. Ольборг, Ставангер і Осло. Ну, Ольборг таксама патрэбны. Слухайце, можна гэтыя фотаспоты злавіць, калі мы будзем гаражамі абрастаць вельмі актыўна. Тады мы пераедзем. Так, пераедзем хутенька вось сюды, у Ставангер, так? Не пераедзем, а перанесемся. З'ездзім сюды, на гэты фотаспот. Так, і на ослаўскі фотаспот. Потому что, калі не памыляюся, за фотаспот там нету дасягнення, але можа есть, не памятаю дакладна. Вось, агулам са Ставангера можна будзе ўзяць заказ нейкі, які б нас вось так правёў. Не хуткі заказ, так? Ось Ставангер, паехаць па гэтай трасе праз Крістенсен да Осла, то бок трэба ўзяць будзе заказ звычайны, не хуткі. І мы такім чынам зробім і дарогу адкрыем, так? І фотаспот зробім, і у Осла таксама зробім фотаспот. У нас тут нічога не застанецца на Алезіі. Ну, нормальны план, слухайце. Добре. У такім выпадкам трэба ісці сюды. Так, адкрываць, браць. Дакладней, вось тут. Раз, два. І ось у Ольборг. Ну, нормалёва. Вось як мы паступім заўтра. Добра. У нас ёсць план, мы яго прытрымліваемся. Пераедзем праз праліў у Данію. І будзе шыкоўна. Карацей, на бягучы момант гэта ўсё. З Евротрак сімулятарам на сёння мы скончылі, выканалі 2 заданні. Я вельмі давольны з гэтага. Мы пераехалі ў Осло, у якім не былі дагэтуль. Мы пераехалі ў гэты горад, як ён называецца ўжо, зноў Крістенсен. Прабачце, ў Крістенсен, дзе мы знайшлі фотаспот і, канешне ж, сфоткаліся там. А заўтра мы мятнемся ў Данію, зробім хутенька гэтае заданне і, мажліва, Данію мы ўжо закроем, і у нас застанецца толькі 2, 4, 5 у Фінляндыі, 5 гарадоў Фінляндыі, 2 ў Швецыі. І у нас атрымаецца Скандынавія. Вось такі план. Добра, калі вы даглядзелі ўжо да гэтага моманту, я хачу вам вельмі моцна падзякаваць за гэта. Вось, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Будзем спадзявацца, што ўсё ва ўсіх будзе добра, вельмі хутка. Дзякую яшчэ раз вам вялікі. Ставце падабайкі, падпісвайцеся на канал. Прымайце ўдзел у розыгрышах, якія будуць праведзены на 100, 500 і 1000 падпісчыкаў. Зычу вам вельмі добрага дня.
Усього найлепшого і до побачення. Зустрінемося завтра, найвірогідніше за все.